Сёння добры светлы вечар. Сёння тут добрыя светлыя твары. Свабодныя людзі свабоднай Беларусі прыйшлі на свабодную плошчу каля Дому ўрада Беларусі. Мы не ведаем, як будзе гэта называцца плошча. Каля гэтага дому яшчэ трэба думаць. Будзем раіцца. Мы самі не будзем называць ці так, ці па-другому. Я хачу сказаць толькі тое, што людзі прыйшлі чарговы раз у абарону дэмакратыі, у абарону Канстытуцыі. Так, мы зараз знаходзімся яшчэ ў складзе вялікай Савецкай імперыі. Мы змагаліся і будзем змагацца за сваю незалежнасць. Тыя падзеі, якія прайшлі ў цэнтры імперыі, яшчэ раз паказалі, яшчэ раз падкрэслілі, што наш лёс павінны вырашаць мы самі. І покуль мы будзем залежаць ад другіх, яны будуць намі і распараджацца. І галоўнае наша змаганне гэтыя дні было не за лёс Гарбачова, хоць мы яму вельмі спачуваем, а за лёс чалавека, які быў заканадаўча выбраны на дзяржаўную пасаду. І мы выступаем за тое, каб не было парушэнняў законаў нідзе за межамі Беларусі і не было такіх парушэнняў у Беларусі. Але, на жаль, сітуацыя у вышэйшым органе дзяржаўнай улады рэспублікі, Вярхоўным Савеце БССР, складаная, цяжкая, і кіраўніцтва Вярхоўнага Савета зараз, гэта можна сказаць, поўнасцю залежнае ад тых гаспадароў. Гэтыя людзі гатовыя служыць каму б то ні было. Праўду тут выбаршчыкі пісалі запіску, што яны цалавалі Гарбачова і тут, і там. Яны гатовыя былі цалаваць усіх путчыстаў, і калі зменіцца, будзе не Гарбачоў, яны будуць цалаваць каго угодно, каб толькі аставацца каля сваёй кармушкі, каля свайго карыта. Гэтая бандея можа існаваць толькі тады, покуль можа існаваць імперыя. Спадара Дземянцея дэпутаты ад апазіцыі папярэджвалі некалькі разоў, што ён не павінен падтрымліваць путчыстаў, што ён павінен выказаць пратэст супраць таго, што робіцца. А калі ён баіцца, хай скліча сесію Вярхоўнага Савета. Дэпутаты скажуць, не скажуць усе, скажа апазіцыя. Апазіцыя гаварыла і будзе гаварыць тое, пра што гаворыць народ. І мы будзем ісці разам з вамі. Я хачу сказаць, што мы выступалі за адстаўку гэтага прэзідыума. Мы выступалі за роспуск гэтага Вярхоўнага Савета. І зараз мы будзем, ці будзе не чарговая сесія, ці чарговая, будзем выступаць за адстаўку у першую чаргу Дземянцея, як чалавека, які не мае ніякіх ні законных зараз, ні маральных правоў кіраваць нашаю свабодалюбіваю рэспублікай. Верыць такому чалавеку я не магу і думаю, што вы не можаце. Людзі, добра, што мы ўсе разумеем, што наша будучыня Толькі ў незалежнасці. Калі мы станем поўнасцю вольнымі, калі мы станем поўнасцю незалежнымі, мы выберам, каго нам трэба, тых людзей, каго мы верым, і толькі будзем спачуваць тым рэспублікам, дзяржавам, калі ў іх камуністы змогуць што-небудзь зрабіць. А ў нас гэта не павінна быць. Жыве Беларусь!